Усё на месцы, пачынаю эксперымент. Баю, бай, баю, бай, разумнік Цёма засынае. Добры вечар, Цёма, давай у хованкі гуляць. Буслік, ты чаго? Я чаго? Я нічога. Давай, кажу, у хованкі гуляць. Я і гуляў, а ты мне ўсю гульню сапсаваў. Ой, прабач, Цёмачка, а што ў цябе за гульня такая была? Я не У зразумеў. мяне была гульня ў сон. Цяпер прыйдзецца пачынаць яе спачатку. Ай, баю, бай, баю, бай. Янотик, Цёма, пачакай. Ну ты зноў. Ага, растлумач, што ў цябе за гульня. Можа, яна лепей за хованкі, тады можам разам пагуляць. Буслік, ты сапраўдная прычэпка, як прычэпішся і не адстаеш. Я такі, расказвай, як у тваю гульню гуляць будзем. Я вырашыў запрасіць самы добры сон і таму лёг спаць побач з рознымі навуковымі прыладамі і энцыклапедыямі. Ага, а навошта? Каб убачыць самы навуковы сон. Можа, ў сне да мяне якое-небудзь адкрыццё прыйдзе. Вось так возьме і прыйдзе. Ну, не прыйдзе, а прыляціць. Дакладней, я ўбачу падказку, як зрабіць якое-небудзь адкрыццё. А, зразумеў. Баю, бай, баю, бай, маленькі буслік засынай. Стоп, стоп, стоп! Спыні, калі ласка, сваю песню. Гэта яшчэ чаму? Таму што я навуковы сон сабе заказваю, таму і паставіў каля сябе ўсё навуковае. А ты які сон сабе загадаў? Ведаю, цікава і ўсё. А, няхай у мяне будзе навуковы. Ну, вось яшчэ. А калі нам адзін сон на дваіх прысніцца? Ух ты! І чыё тады адкрыццё будзе? Тваё ці маё? Наша! Не, мы так не дамаўляліся. Заказвай, калі ласка, свой уласны сон. Ну, я закажу сабе самы салодкі сон. А ўсё, што ёсць салодкае, сюды прыцягнеш. Вось, ужо прыцягнуў. Ну, цяпер усё ў поўным парадку. Магу сабе калыханачку спяваць. І я таксама. Баю-бай, баю-бай, Буслік. Цёма засынай. Ой-ой-ой-ой, што гэта за канцэрт? Так, ой, вы ўсё гэта ели? Нацукраваліся і крычыцё. Прывітанне, Паліначка. Гэта мы калыханачку спяваем. А я думала, вы пасля спячкі мядзведзя будзеце, такі роў быў. Мы так гучна спявалі, каб да нас сон патрэбны прыляцеў. Я вось заказаў сабе навуковы, а Буслік салодкі. Не-не, Палінка, а ты які будзеш заказваць? А якія ёсць? Дэтэктыўны, магічны, мастацкі. А яшчэ які? Ну, яшчэ птушыны можна заказаць, зімовы, там летні. О, такія я бачыла. А танцавальны сон можна заказаць? А трэба нешта танцавальнае паставіць каля падушкі. Палінка, ты скажы, я прынясу табе што-небудзь танцавальнае. А што, калі я буду танцаваць з падушкай? Ідэя, потым танцавальны сон да цябе адразу прыляціць. Танцуй хутчэй. Не буду губляць часу. Пачынаю. Ой, баю, бай, баю, бай, спі, Паліночка, засыпай. Няня Палінка, ты спіш? Ага, А танцавальны сон бачыш? ага. Ой, напэўна, цікавы сон у Палінкі. Я таксама такі ж хачу. А ты ж хацеў салодкі. Ну, я і салодкі хачу, і танцавальны. А мне б яшчэ навуковы. Буслік. Слухай, а калі мы запросім да сябе самыя цікавыя сны, каб яны і салодкія, і танцавальныя, і навуковыя былі. Вось гэта будзе тое, што трэба. І тады прапаную паглядзець цікавы мультфільм. Пасля яго такі сон і атрымаецца. Ой, давай глядзець. Не крычы. А, давай глядзець. Ай, Цёма, А давай мы трошкі патанцуем. Давай, тым больш няня Палінка ўжо дзесяты сон бачыць. Та-та-та-та. Ніякіх танцаў, хуценька мыць тварыкі, чысціць зубкі і адразу класціся спаць. З няняй Палінкай лепш не спрачацца. Гэта праўда. І ўвогуле, раней у ложак адправімся, хутчэй самы цікавы сон убачым. Дабранач, сябры. Дабранач. Да пабачэння, дзяўчынкі і хлопчыкі. Баю, бай, баю, бай, спі, Палінка, засынай. Ой. Доўгі дзень, цёплы дзень адплывае за аблокі. Сіні цень, сонны цень адпаўзае ў кут далёкі. Збеглі зайкі ўсе ў лясы, змоўклі птушак галасы. І буслы ў гняздо схавалі свае доўгія насы. Баю-бай, баю-бай, вачаняты закрывай. Баю-бай, баю-бай, вачаняты закрывай. Пакрысе на расе патухаюць зоркі сплюшкі, гулі ўсе, казкі ўсе, пахаваны пад падушкі, Спяць і мышкі, і стрыжы, спяць машыны ў гаражы. Ты таксама каля мамы ціха, ціхенька ляжы. Баю-бай, баю-бай, вачаняты закрывай. Баю-бай, баю-бай, разам з намі засынай. Баю-бай, баю-бай.